Сёння мы завіталі ў госці да народнага паэта Беларусі і грамадскага дзеяча Петра Устиновича Броўкі. Мы рады прымаць у свайго кватэры, дзе ён пражыў са сваёй сям'ёю амаль 30 год, з 1951 года па 1980-е гады. Тут захавалася асаблівая атмасфера жыцця і творчасці паэта і пісьменніка. Наш музей тэматычна падзяляецца на некалькі частак. Для наведвальнікаў працуюць асноўная экспазіцыя, зала для часовых выстаў і мемарыяльныя пакоі, дзе нашы супрацоўнікі пастараліся захаваць усё так, як было пры жыцці паэта. Давайце пазнаёмімся з літаратурна-дакументальнай часткай музея. Пачнем наш агляд экспазіцыі з дзіцячых гадоў паэта. Нарадзіўся Петрусь Броўка 25 чэрвеня 1905 года ў вёсцы Пуцілкавічы па Ушарскім раёне Віцебскай вобласці. Ушаршчына была калыскай выбітных беларускіх літаратараў, такіх як Васіль Быкаў і Рыгор Барадуль. А каля Пуцілкавіч праходзяць шляхі на Лепель, Докшыцы, Полацк. Устін Адамович Броўка і Елена Сцяпановна Сыс былі бацькамі паэта і звычайнымі сялянамі. Яны жылі вельмі бедна. У версіі вы можаце заўважыць партрэтна апрацаваныя фотаздымкі бацькоў паэта. За аснову былі ўзяты выявы з адзінага фотаздымку сям'і Броўкаў, які знаходзіцца вось тут. На ім мы бачым сям'ю паэта, а менавіта бацькоў Устіна Адамовича Броўку і Елену Сцяпановну, бабусю Тэклю, старэйшага брата Андрэя і самого Петруся Броўку, якому на гэтым фотаздымку усяго 9 год. Усяго ў сям'і нарадзіцца ажно 10 дзяцей, 6 хлопцаў: Андрэй, Пятрусь, Сцяпан, Алесь, Кастусь і Лявон і 4 дзяўчыны: Марыя, Яўгенія, Любоў і Валянціна. Бацька Устін Адамович сіла выбіваўся, каб агора дзецям кавалак хлеба. Ён намаўся рэзаць дошкі, араў зямлю, а таксама служыў фурманам пуцілкавіцкага пана. Ён таксама быў выдатным цесляром, рабіў мэблю і весельныя куфры для вяскоўцаў. Размалёўваў іх, захапляўся музыкай, даволі віртуозна граў на скрыпцы, а яго браты, Кліменцій і Ігнаць, гралі на цымбалах, жалейцы і бубне. Усе яны былі вядомымі музыкамі як па-за межамі сваёй вёскі, так і на ўсёй воласці. Маці Елена Сцяпановна Броўка, дзявочае прозвішча Сыс, увасабляла сабой усе лепшыя рысы працавітай беларускай жанчыны. Яна майстрыца была ткаць, шыць і вышываць, спявала сапраўдныя беларускія песні і таксама гадавала дзяцей, займалася гаспадаркай, хадзіла на сенакос і іншыя панскія заробкі. Звычайна маці перашывала малодшым адзенне старэйшых, і ўвогуле яна была выдатнай майстрыцай. Працавала яна якраз такі за гэтымі самымі кроснымі. Гэты фотаздымак – фрагмент экспазіцыі з хаты музею Петруся Броўкі ў Пуцілкавічах. І, дарэчы, фотаздымак быў зроблены ў 85 годзе, аднак ён не страчвае сваю актуальнасць. Унізе ў гэтай вітрыне можна пабачыць рэчы, якія вырабіла сваімі ўласнымі рукамі Елена Сцяпановна. Гэта манішка для кашулі, пояс і посцілка, а чалнок, дарэчы, сваімі ўласнымі рукамі зрабіў яе муж Устін Адамович Броўка. Такім чынам, сям'я была вельмі музычнай і працавітай. Тут заўсёды гучала народная песня і музыка, што аказала вялікі ўплыў на творчасць Петруся Броўкі. Бацькі навучылі сваіх дзяцей шчырай любові да ўсяго, што было вакол іх, да родных мясцін і прыроды. Вялікае ўздзеянне на Петруся аказала прыгажосць родных краявідаў. «Мой край азёрны, край люстраны, з таемнай гутаркай лясной, чым да цябе я прывязаны, што ты заўсёды прада мной». З дзяцінства дзеці дапамагалі бацькам па гаспадарцы. Ужо з 5 год Петрусь займаецца тым, што пасе курэй, качак, свіней, коней і кароў. Аднак больш за ўсё ён любіў вадзіць коней у начное, бо тады можна было сядзець ля вогнішча, есці печаную бульбу, ды слухаць расповеды дарослых пра сівую мінуўшчыну, пра казкі, быліны і народныя песні. У вёсцы Петруся былі іншыя справы, акрамя працы. Летам дзеці майстравалі з бярозавай кары лішкія вулі, дзе змяшчалі сем'і палевых чмялёў, ставілі іх блізу вёскі, у садочках ці агародах, а таксама ласаваліся мёдам. Вечарамі за вёскай ганялі круглую качулку, выразаную з бярозы ці клёну, а зімой каталіся на санках. Адчуць дух таго часу можна, калі вы завітаеце ў хату музей Петруся Броўкі ў Пуцілкавічах. Яна адчыніла свае дзверы для наведвальнікаў у 1985 годзе. 5 гадоў ішла напружаная праца па збору неабходных звестак для аднаўлення народнага дому паэта, які ў гады вайны спалілі гітлераўцы. Дом быў адноўлены на месцы сядзібы сям'і Петруся Броўкі, якая жыла там з 1925 года. Маленькую частку можаце ўбачыць тут. Вось за гэтымі кроснымі сидзела маці паэта.
З іх дапамогай былі зроблены рэчы, што знаходзяцца ў вітрыне. Манішка для кашулі, пояс і посцілка. У час Вялікай Адчыннай вайны гэтыя рэчы закапаў у зямлі пляменнік бацькоў Броўкі Александр Іосіфавіч Сыс. Вядома, што дзеці павінны хадзіць у школу, таму наступны стэнд прысвечаны адукацыі Петруся Броўкі ў школах. Так, вы не аслышаліся, менавіта ў школах. Першы навучальны установ Петруся Броўкі стаў дом вясковага настаўніка, дзе ён пазнаёмся з вершамі Тараса Шаўчэнкі. А ў 9-10 год, вось на гэтым фотаздымку, дзе ён выглядае, Петрусь пазнаёмся з беларускай літаратурай. Да яго трапіла кніга апавяданняў Тараса Гушчы, а гэта псевданім Якуба Коласа, якая называлася «Тоўстая палена». Малы Петрусь і ўявіць нават не мог, што паэты і звычайныя людзі могуць жыць у вёсцы, пісаць на так званай мужыцкай мове. Сваю ролю ў абучэнні паэтычнага таленту адыграла і пачаткова-пуцілкавіцкая школа, дзе быў толькі адзін падручнік – буквар «Родныя семена». З гэтага падручніка на ўсё жыццё палюбіліся вершы, якія потым ён успамінаў з цеплынёй. Цяжару ж я не шлю праклён. Хіба ён быў адзіным? Не. Сярод бясконцых хмурых дзён была і радасць у мяне. Пра гэта помніць, хто так жыў, хто за плячыма торбу нёс, хто першы промень рання піў, хто ногі мыў, у срэбры рос. Цікава, што першым вершам Петруся Броўкі ўвогуле, першым яго творам быў верш пра мясцовага гультая. Пасля таго, як Петрусь навучыўся па буквару грамаце, яму знайшлася праца. Па просьбе непісьменных сялянак, якія жылі ў Пуцілкавічах, ён пісаў пісьмы да іх мужэй на франты Першай сусветнай вайны. За кожны ліст ён атрымліваў плату, звычайна гэта было 1 ці 2 яйкі ці луста хлеба, бо грошай у той час, канешне, не было, імі не разлічваліся. Восенню 1915 года Устін Адамович Броўка перавозіць сваю сям'ю з Пуцілкавіч у Лепель і пасяляецца пры гімназіі. Алена Сцяпановна нанялася прыбіральшыцай гімназіі, а Устін Адамович вартаўніком. Петрусь спачатку скончыў царкоўна-прыхадскую школу, вось, дарэчы, як яна выглядала, гэта будынак у версе, а потым бацька закінуў слова за Петруся дырэктару гімназіі, і Петрусь паступіў у Лепельскае вышэйшае пачатковае вучылішча, дзе правучыўся 3 гады. Дарэчы, будынак яго знаходзіцца вось тут. Падабенства гэтых 2 будынкаў відавочна. Тут менавіта ён паглыбіў свае веды па літаратуры. Пасля знаёмства беларускай літаратуры адбываецца знаёмства і з творамі некаторых рускіх паэтаў-пісьменнікаў, а менавіта Мікалая Някрасава, Міхаіла Юрыевіча Лермонтова, Александра Сергеевича Пушкіна. У вітрыне знаходзяцца гэтыя выданні, якім карыстаўся хлопец, і, канешне, часопіс «Саха», які чыталі і выпісвалі сяляне вёскі. На поўнае навучанне ў сям'і не хапіла сродкаў, і ў 1918 годзе сям'я Броўка вяртаецца ў Пуцілкавіч. У гэты час 13-гадовым хлапчуку Петрусь паступае перапісчыкам дакументаў у Великадолецкі власны ваенны камісарыят. Увесь вольны час ён чытае з захапленнем шматлікія газеты і розную літаратуру. Пасля вызвалення Шчаччыны ад польскіх акупантаў у чэрвені 1920 года Петрусь пачынае працаваць з прававодам у валвыканкаме. Тым часам у былых панскіх маёнтках пачалі стварацца першыя калектыўныя гаспадаркі – саўгасы. У адзін з такіх, Малыя Дольцы, быў накіраваны і Петрусь Броўка, дзе ён спярша працуе рахункаводам, а потым загадчыкам хаты чытальні. Паралельна ён працуе таксама сельскім карэспандэнтам і прымае ўдзел у вясковай самадзейнасці, нават удзельнічае у пастаноўках драм-гурткоў. Петрусь засылаў свае допісы у барысаўскую паветовую газету «Бядняк», а таксама ў беларускую вёску, Савецкую Беларусь і «Звязду». Ён становіцца сакратаром маладолецкай камсамольскай арганізацыі. Яны збіраліся ў сельскім клубе, а таксама займаліся культурна-асветніцкай працай. Менавіта ў гэты перыяд Петрусь Броўка пачынае ў поэта складаць невялічкія лірычныя вершы о прыродзе і каханні, але паказваць гэтыя творы яшчэ саромецца. Менавіта за яго актыўнай культурна-асветніцкай дзейнасці ў 1924 годзе 19-гадовага юнака прызначаюць старшынёй сельскага савета. У вёсцы Малыя Дольцы знаходзіцца вось гэты самы будынак. Гэта выява 1984 года, а ўнізе сучасная выява будынка, у якім размяшчаўся сельскі савет.
Аб сваім юнацтве Петрусь Броўка раскажа, будучы ўжо сталым чалавекам, калі вырашыць напісаць цыкл апавяданняў разам з камісарам. Галоўны герой юнак Федзя, які паступае працаваць перапісчыкам розных дакументаў у ваенны камісарыят. Яго начальнікам з'яўляецца камісар Іван Будай. У 1974 годзе выйшаў зборнік разам з камісарам, да якога вядомы беларускі мастак Арэн Кашкурэвіч стварыў графічныя ілюстрацыі. Вось як сваю працу на пасадзе старшыні сельсавета узгадвае Броўка ў апавяданні «Чырвоны аловак». Паважна насіў у кішэні гербавую пячатку і, набыўшы зялёны прэзентавы партфель, штодня хадзіў па навакольных вёсках, дзяліў зямлю, збіраў страхоўку і падатак, а вярнуўшыся ў сельсавет, падпісваў акты грамадзянскага стану і аб шлюбе, і аб нараджэнні. Працуючы старшынёй сельсавета, Петрусь Броўка назапашваў жыццёвы вопыт, вучыўся лепш разумець людзей і загартоўваў свой характар. Вось так, нечакана патрапіўшы на дзяржаўную службу, Петрусь, аднак, ніколі не выракаўся паэтычнага ўспрымання свету. Броўка настойліва займаецца самаадукацыяй, глыбей знаёміцца з творчасцю замежных пісьменнікаў і паэтаў, чытае ўсё напісанае Маяковскім, Ясенінам, Купалам, Коласам, Чаротам. Ой, не шапчы, мая бярозка, журлівым пошаптам галінаў. Пайду сягоння, поле позна, сустрэну любую дзяўчыну. Сустрэну ў полі, дзе бярозкі, увечар росны, вечар мглісты, і будуць спець зялёным лістам у полі белыя бярозкі. Чуць свет, чуць соніка ў стане, пайду з касой на луг мурожны. Трава квяцістая, густая, будзе губляць сваю прыгожасць. А сонца яркае ў стане, трава завяне ў пракосах, і я пайду па лузе босым, хай сонцам сэрцайка спявае. Дык не шапчы, мая бярозка, у ліпнёвы вечар мне не сумна. Вітаю свету новы росквіт і Беларусь, маю красуню. Гэтым вершам хочацца пачаць расповед пра наступны этап жыцця і дзейнасці Петруся Броўкі. У 1925 годзе Броўка пераязджае ў горад Полацк, працаваць загадчыкам Полацкага акруговага камітэта камсамола. Менавіта тут, у самым старажытным горадзе Беларусі, юнак канчаткова вырашае спраўдзіць сваю мару стаць паэтам. Ужо 18 жніўня 1926 года у газеце «Чырвоная полачына» з'яўляецца першы верш Петруся Броўкі. Ой, не шапчы, мая бярозка. Верш быў прысвечаны маладой асобе, якую пакахаў паэт. Ён быў пакладзены на музыку і зараз працягвае гучаць у працоўцы кампазітара Владзіміра Чарнічэнкі. З гэтага часу Петрусь піша яшчэ болей, выступае са сваімі творамі ў цудных калектывах і нават некаторы падпісвае псевданімамі, напрыклад, Юрка Баравы. Таленавітага юнака запрашаюць на працу ў газету «Чырвоная полачына». Ён працуе спачатку літработнікам, а пасля адказным сакратаром. Паралельна з гэтым Петрусь Броўка наведвае вячэрнюю школу для дарослых. Працуючы ў рэдакцыі газеты, Петрусь Броўка сюды быў у курсе літаратурнага жыцця акругі. Яшчэ ў сакавіку 1925 года ў Полацку была заснавана філія першай літаратурнай арганізацыі ў Беларусі «Маладня». Творы маладнякоўцаў вызначаліся рамантычнай акрыльнасцю, узнёсласцю і яркім аптымістычным пафасам. Броўку, няўрымслівага энергічнага хлопца, таварыства прыцягвала найперш сваёй жвавасцю і памкненнем да новага. Уступаючы ў гэтую арганізацыю, Петрусь Броўка адчуваў павагу старэйшых да сябе, па сутнасці пачаткоўца і адказнасць за далейшае, пісаць з поўнай творчай аддачай. Праз «Маладняк» прайшлі амаль усе маладыя паэты: Алесь Дудар, Алесь Звонак, Петрусь Броўка, Эдуард Самойлёнак, Янка Скрыган і іншыя. У Полацку Петрусь Броўка ўпершыню напісаў верш, прысвечаны сваёй матулі. Увогуле, юнак часта сумаваў па сваёй сям'і, бо раней не было такой магчымасці наведваць свой дом. Вось на гэтым фотаздымку мы можам убачыць Петруся Броўку са старэйшым братам Андрэем, якраз у адзін з такіх прыездаў. Праз усё жыццё Петрусь Броўка памятаў Полацк, няўрымслівыя гады юнацтва ў старажытным горадзе. Пра гэта сведчаць шматлікія радкі яго творчасці. Неаднаразова наведваў горад ужо сталым, знакамітым пісьменнікам. У 1967 годзе Петрусь Броўка быў ініцыятарам устаноўкі ў Полацку помніка Францыску Скарыні, а ў 1979 годзе, у перадапошні год свайго жыцця, народны паэт Беларусі напісаў верш, які назваў «Полацк». Як бы нядаўна ўсё было, мой Полацк, надзвінне, а ўжо і 50 прайшло,
калі я вас пакінуў. Ужо мінула 50, ды не магу забыцца. Няхай пабачыў свету шмат, ды Полацк не сніцца. Добра разумеючы, што для творчасці неабходна набываць усё больш і больш ведаў, у жніўні 1928 года Петрусь Броўка прыязджае ў Мінск паступаць вучыцца ў Беларускі дзяржаўны універсітэт на літаратурна-лінгвістычнае аддзяленне педагагічнага факультэта, якое паспяхова ён скончыў у 1931 годзе. Звярніце ўвагу на яго дыплом. Дыплом аб заканчэнні універсітэта. Некаторыя фотаздымкі студэнцкіх часоў можна ўбачыць вось у гэтым раздзеле экспазіцыі. А таксама паглядзіце на фотаздымкі нашай сталіцы ў пачатку 30-х гадоў мінулага стагоддзя, калі сюды прыязджаў малады ушашскі паэт. У 1930 годзе выходзіць у свет першы зборнік кніга вершаў «Гады як што». Хутка Броўка выпускае яшчэ 2 зборнікі прамовы фактамі і цэхавыя будні. Паэзія 30-х гадоў здзіўляла сваімі рознымі светапогляднымі тэндэнцыямі. Тут спаборнічалі традыцыя і авангард, мажор і мінор, рыторыка і лозунгавасць і глыбокае паэтычнае мастацтва. Броўка, як і многія маладыя паэты таго часу, імкнуўся ўвайсці ў літаратуру як рэфарматар і як наватар. Многія літаратары шчыра верылі, што ў першую чаргу яны ствараюць узоры новага мастацтва. Петрусь шчыра любіў рускую паэзію таксама, прычым захапляўся творчасцю і Ясеніна, і Маяковскага. І, дарэчы, неўзабаве такое захапленне творчасцю абодвух паэтаў прывяло да футурызму. Так. На пачатку сваёй творчасці Броўка з энтузіязмам успрыняў найноўшыя тэндэнцыі сучаснай літаратуры. Хай ноч, хай дзень, няма святлей, калі ў маршах звонкіх вуліц настрой мой творчы верх плыве, высокіх гор зямное кулі. Ён нават некаторы час уваходзіў у склад беларускай літаратурна-мастацкай камуны і друкаваўся ў яе часопісе «Росквіт». Камуна хутка распалася, аднак гэта не адбілася адмоўна на творчасці самого Петруся Броўкі. Паэт сам у 1960-е гады даволі крытычна ставіўся да сваіх вучнёўскіх вопытаў. Ужо дасягнуўшы пэўнага ўзроўню ў сваім літаратурным майстэрстве, Броўка ўзгадвае, што пагоня за арыгінальнасцю стала прычынай з'яўлення такіх радкоў: «Мне сонца сёння домна, а цэх радзіма. Каб нашы дні дынамілі агнямі барацьбы», якія адлюстроўвалі карціны жыцця і працы свецкіх людзей, але не паказвалі асабістага свету чалавека яго асобу. У сваім мастацкім пошуку Броўка набываў упэўненасць майстэрства, дзякуючы уважліваму стаўленню да працы сваіх таварышаў, якога ён прытрымліваўся на працягу ўсяго свайго жыцця. Мы шмат вучыліся ў Міхася Чарота, яго сапраўды дынамічнай паэзіі пісаў Петрусь Броўка яшчэ ў 1933 годзе. Мы вучыліся ў яго і свежаму моднаму матэрыялу. Усё гэта пасабляла стварэнню нашай паэзіі. Вучыўся Броўка і ў іншых паэтаў, але самай уплывовай аўтарытэтнай школай была і засталася нацыянальная літаратурная класіка, паэзія Янкі Купалы і Якуба Коласа. Яны былі любімымі настаўнікамі Броўкі, а пасля і чулымі старэйшымі сябрамі. На 3-м курсе Петрусь знаёміцца з Янкам Купалам падчас адзначэння 25-й гадавіны літаратурнай дзейнасці класіка. Народным паэту спадабаўся шчыры ўзнёслы хлопец, які хоць і пісаў, як усе тады маладыя, вершы крыклівы з агітацыйным ухілам. Што ж так уразіла Купалу? У вершах Броўкі дзядзьку Янкі, як яго называлі маладыя паэты, спадабалася веданне жыцця, народнай мовы і песеннасць вершаванага радка. Пазней літаратуразнаўцы назавуць Петруся Броўку паэтам купалаўскай школы. Жыццё з кожным годам ярчэй расцвітае, ды толькі абодвух іх нам не хапае. Да іх мы прывыклі з маленства самога, мы з імі выходзілі заўжды ў дарогу. А як акрыяла нас іхняе слова, што сказана простаю, матчынай мовай. Мы з імі адолелі буры і хвалі, Купала і Колас, вы нас гадавалі. Падчас вучобы ва ўніверсітэце у жыцці Петруся Броўкі адбылася яшчэ адна значная падзея. Паэт знаёміцца са сваёй будучай жонкай Аленай Міхайлаўнай Рыдзеўскай, дачкой дырэктара прэстыжнага на той час беларускага педагагічнага тэхнікума ў Мінску. Каб паказаць сябе грэчным кавалерам, Броўка купляў білеты ва ўсе кінатэатры адразу на адзін сеанс.
прапаноўваючы права выбару каханай. Алена Радзеўская па сваёй адукацыі звёўся філолагам, працавала ў другой фабрычна-заводской сямігодцы горада Мінска. У 1933 годзе Пятрусь Броўка і Лена Міхайлаўна пабраліся шлюбам. Дарэчы, гэты год з'явіўся знакавым у жыцці абодвух маладых людзей. Алена уладкавалася на працу ў Акадэмію навук, а Пятрусь атрымаў прапанову паўдзельнічаць у здымках фільма «Хто твой сябра» у Ленінградзе, пастаўленаму па аповесці «Каландр», якую Броўка напісаў яшчэ ў 1931 годзе. Аповесць распавядае пра жыццё рабочых папяровай фабрыкі. Каландр – гэта машына, што складаецца з сістэмы валоў, паміж якім прапускаецца тканіна, папера або гума, каб надаць ім гладкасць, глянцавітасць ці атрымаць лісты, пласціны. Пятрусь Броўка сапраўды больш за паўгады пражыў на фабрыцы «Герой працы», працаваў у клубе і пісаў у стенгазету. На далейшы творчы пошук паэта плённы ўплыў аказалі тыя падзеі, што адбываліся ў літаратурным жыцці краіны у 30-е гады мінулага стагоддзя. У 1934 годзе адбыўся першы усесаюзны з'езд пісьменнікаў, на якім Пятрусь Броўка быў разам з Купалам, Коласам, Чаротам, Краплевой, Чорным і іншымі. Быў ён дэлегатам першага з'езда. Як зазначаў паэт, для маладых літаратараў гэтыя дні мелі вялікае значэнне, бо сустракаліся мы ўпершыню з тымі, каго шчыра любілі, з аўтарамі кніг, якіх не проста любілі, на якіх сапраўды раслі. Тут шэраг цікавых фотаздымкаў. Пятрусь Броўка з Янкам Купалам, паэты-ардынаносцы Якуб Колас, Янка Купала, Пятрусь Броўка, Змітрок Бядуля, беларускія пісьменнікі Міхась Ленкоў, Мікола Паследовіч, Янка Купала, Максім Танк, Пятрусь Броўка на сустрэчы з чытачамі. У 1934 годзе Пятруся Броўку прымаюць у члены Савезу пісьменнікаў СССР. Вось венскі білет паэта. За вялікія заслугі ў галіне развіцця беларускай савецкай літаратуры Пятрусь Броўка быў узнагароджаны ордэнам знак пашаны ад 31 студзеня 1931 года. Другую палову 30-х, пачатак 40-х гадоў можна ахарактарызаваць як перыяд, калі адбывалася ўзбагачэнне духоўнага жыцця ў краіне, развівалася мастацкая літаратура, тэатр і музыка. Плённай была, канешне, творчасць Пятруся Броўкі. Сведчаннем таго з'яўляюцца зборнікі вершаў паэта «Весна радзімы», «Шляхамі баравымі», паэма «Кацярына». У гэты перыяд, акрамя асабістых твораў, ён займаецца перакладам і твораў замежных аўтараў на беларускую мову. Некаторыя з іх змешчаны ў вітрыне. Гэта раман Юрыя Яноўскага «Коннікі», а таксама раман Александра Кутатэлі «Тварам у твар». У 1938 годзе Пятрусь Броўка стварыў першае сваё лібрэта да оперы «Міхась Падгорны», якая ўжо праз год была пастаўлена на сцэне толькі што пабудаванага тэатра оперы і балета. Сцэна з опер прадстаўлена вось на гэтай выяве. У аснове сюжэту ляжыць жыццё беларускіх сялян падчас Першай сусветнай вайны і кастрычніцкай рэвалюцыі. На гэтым фоне развіваецца не проста гісторыя адносін двух закаханых – Міхася і Марысі. Ужо на падставе лібрэта, створанага паэтам, можна сведчыць аб тым, што ён перайшоў ад агульнага «мы» да адзінага непаўторнага «я». Лірычны герой паэзіі Пятруся Броўкі пачатку 30-х гадоў калектыўны. Маладое пакаленне, сялянства, увесь народ. Аднак, будучы па складзе сваёй натуры чалавекам, які паглыбляецца ў сутнасць кожнай з'явы, Броўка паступова пачынае шукаць адказу на вечныя праблемы чалавечага існавання. Перамагае сапраўдная паэзія, паэтавую душу ахапляюць гуманістычныя ідэі і любоў да ўсяго жывога на зямлі. Прырода ў зборніку «Шляхамі баравымі», які выйшаў напярэдадні вайны ў 1940 годзе, становіцца не фонам для разгорнутага паказу чалавечых спраў, не проста адыгрывае дапаможную ролю, а з'яўляецца дзейсным сродкам філасофскага асэнсавання і пазнання рэчаіснасці. У зборніку «Шляхамі баравымі» паэт, згодна прыкладу Коласа, робіць уласную спробу убачыць прыроду і яе жыццё знутры. Пейзажныя вершы «Канец лета», «Дождж», «Мяцеліца», «Бор» і некаторыя іншыя вылучаюцца ў даваеннай паэзіі сваёй вобразнай маляўнічасцю, іх радкі прасякнуты жывым чалавечым настроем. Прабіўшы плыні духаты, пайшлі расліны ў рост, і птушак жоўтыя раты лавілі неба з гнёзд. Зборнік «Шляхамі баравымі» служыць доказам творчай сталасці Пятруся Броўкі. Змены адбываюцца не толькі ў творчым, але і ў асабістым жыцці паэта. 20 лістапада 1936 года у сям'і нараджаецца сын Юрый. Аднак сям'і нядоўга давялося быць шчаслівымі. 22 чэрвеня 1941 года пачынаецца вайна. Гэта частка экспазіцыі
прысвечана ваеннаму часу. Тут змешчаны фотаздымкі і выданні, а таксама асабістыя дакументы і рэчы паэта. Великая Отчинная война застала Петру Сяброўку разам з Янкам Купалам і Міхасём Ланьковым у Каўнасе, дзе яны былі па запрашэнню сваіх калег-пісьменнікаў. Сотні кіламетраў беларускім паэтам прыйшлося прайсці па вогненнай дарозе, пад бамбёжкамі, перш чым яны дабраліся да Мінска. Пётр Устинович добраахвотна ідзе ў рады арміі, дзе ў 41-42 годах працуе інструктарам-літаратарам у рэдакцыі фронтавой газеты «За савецкую Беларусь» на Бранскім заходнім фронтах. Яго сям'я была вымушана шукаць прытулак спачатку ў Саратаўскай вобласці, а потым сваякоў у Алмаце, Казахстане, дзе яны заставаліся да 43-го года. У канцы 42-го года Броўка быў адкліканы ў распараджэнні партыі і супрацоўнічаў у партызанскім друку, а менавіта ў газетах «Партызанская дубінка» і «Раздаем фашысцкую гадзіну». Паэт пісаў вершы, артыкулы, змяшчаў іх у газетах, выступаў з імі па радыё. За гады вайны паэт напісаў такія значныя творы, як паэма пра Смелячкова, Кастусь Каліноўскі, «Беларусь», «Надзя Надзейка», «Байцам-беларусам», «Будзем сеяць беларусы», «Ясны кут», «Маці» і іншыя. У 43-м годзе выйшлі зборнікі вершаў «Насустрач сонцу» і «К родным берегам» на рускай мове. Спецыфіка яго творчасці ў 41-45 годах – гэта захапленне жанрам балады, у якім сінтэзуюцца адзнакі эпасу, лірыкі і драм, гераічны і трагедыйны пафас. Паэт ілюстраваў у сваёй творчасці розныя этапы вайны, паказаў трагічныя і гераічныя ў ёй, стварыў яркія карціны беларускай прыроды. У гады вайны вобраз радзімы бацькаўшчыны Беларусі змаганкі з'яўляўся цэнтральным у творчасці шматлікіх пісьменнікаў і паэтаў. Трывога і боль за айчыну, жаданне вёрнуцца на родную зямлю, ненавісць да захопнікаў суадносяцца з пачуццямі і перажываннямі многіх людзей. Прыкладам з'яўляецца паэма кантата Петру Сяброўкі «Беларусь», напісаная ў 43-м годзе. Гэты паэтычны гімн у гонар радзімы, шчырая спаведь чалавека, які ў трывожны час услаўляе веліч і вечнасць роднай зямлі. Краіна мае сваю велічную гісторыю, спадчыну і непаўторную прыроду. Паэтам імкнецца раскрыць сваю сучаснасць з мінулым. Уся паэма пранізана адной думкай. Народ наш ніколі не скараўся і не скарыцца чужынцам. Асабліва ўзнёсла прыгучала балада Кастусь Каліноўскі. Нацыянальны герой ставіўся вобразам сімвал, які ўвасабляў мужасць ранейшых і сённяшніх змагароў. У вершы Кастусь Каліноўскі знайшла ўвасабленне думка аб гістарычнай пераемнасці нацыянальных гераічных традыцый. А з вёскі да вёскі ідуць пагалоскі. Жыве ў Беларусі Кастусь Каліноўскі. Чаму так назвалі хлапца? Невядома. Ці можа, што ў світцы ён шэрай знаёмай, ці можа, што мае блакітныя вочы, ці можа, што тайна з'яўляецца ноччу, што мужны ён з твару, што ворагам кар. Сваю веру перамогу Петрусь Устинович красамоўна выказаў у вершы «Будзем сеяць беларусы», напісаным у 42-м годзе, задоўга да вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Хутка вызваляцца гоні, з-пад уціску, з-пад прымусу. Будзем сеяць беларусы, на ўсход сонца чыстым зернем. Смерць на захад мы павернем, мы вясну сваю спаткаем. Дождж праменны зацярусіць. Будзем сеяць беларусы, прыйдзе рунь да нас з расою, а на захад смерць з касою. Верш быў перакладзены на рускую мову, пераіменаваны ў верш Беларусіі і паказаны армейскім кампазітарам Васільевым Буглаем на музыку. Песня Беларусі была выдадзена асобнай улёткай лістоўкай, распаўсюджвалася сярод воінаў і называлася як «Катюша», «Аганёк», «Жди меня» і іншыя ваенныя песні. На фронце супраць нямецка-фашысцкіх захопнікаў змагаліся тры родныя браты паэта – Сцяпан, Александр, Канстанцін. Найбольш вызначыўся малодшы Канстанцін, які закончыў ваеннае вучылішча. У 24 гады меў званне капітана, 3 ордэна і 3 медалі. Камандаваў стралковым батальёнам. Пра яго пісалі ў армейскіх газетах як пра таленавітага камандзіра, які ўмеў зберагчы жыцці людзей пры выкананні баявых аперацый. На жаль, лёс яго склаўся трагічна. Тут вы можаце ўбачыць паведамленне, што прыйшло Петрусю Броўку. Ваш брат, капітан Броўка Константин Устинович, у баі за радзіму, верны воінскай прысязе, праявіўшы геройства і мужнасць, быў паранены і памёр ад ран. Пахаваны вёска Бучая Стараўшыцкага раёна Каменец-Падольскай вобласці 14 мая 1944. Сцяпан і Александр прайшлі вайну і засталіся ў жывых. У музеі захоўваюцца лісты, якія паэт атрымаў ад братоў у час вайны. Менавіта ім
Броўка прысвяціў верш «Тры браты», які напісаў у 42-м годзе. Над полем, мятлюгаю, вецер зайгойкаў. Тры родных браты узняліся на бойку. Суровая сцежка да родныя хаты, ды моцна трымаюць браты аўтаматы. Імкнецца іх трое, наперад заўзята. Праб'емся дадому, праб'емся да хаты. Захаваны змешчаны ў экспазіцыі музея асабісты рэчы Петруся Броўкі ваеннага часу. Планшет, гадзіннік і рамень. Заслугі перад радзімай у перыяд Вялікай Адчайнай вайны Петрусь Броўка ўзнагароджаны ордэнам Чырвонай зоркі. У першыя дні вызвалення горада Мінска Петрусь Броўка разам з іншымі беларускімі пісьменнікамі вярнуўся і пачаў актыўна прымаць удзел у аднаўленні горада, які быў спалены на 80%. Броўка некалькі месяцаў жыў у пакоі драўлянага дома нумар 30 па вуліцы Падлеснай. Захавалася яго пісьмо жонцы Алене Міхайлаўне, на які пазначаны гэты адрас. Петрусь Броўка вельмі хацеў, каб сям'я хутчэй прыехала да яго, таму пачаў нават уладкоўвацца. Набыў неабходныя рэчы, адрамантаваў вокны і дзверы ў пакоі. Цікавы факт. Зараз былая вуліца Падлесная носіць імя народнага паэта Беларусі. Першым публікаваным творам Броўкі пасля вызвалення горада стаў верш «Сталіца Беларусі», які з'явіўся ў газеце «Савецкая Беларусь» ужо на другі дзень пасля вызвалення Мінска, 4 ліпеня 1944 года. Перад табою нізка хілюся, перад кожным зруйнаваным домам. Родны Мінск, сталіца Беларусі. Зноўку ты на вуліцах знаёмых. Ты стаіш, як волат, над айчынай. Над табою рэюць сцягі волі. Хоць ты ўвесь, у ранах, у руінах. Ты нам дораг сёння, як ніколі. Яшчэ падчас вайны Евген Цікоцкі, кампазітар, пачаў працаваць над операй пра партызанскае жыццё «Алеся», вядома таксама пад назвай «Дзяўчына з Палесся». Лібрэтта да яе напісалі некалькі беларускіх аўтараў, у тым ліку і Петрусь Броўка. Гэта опера мела гонар быць першай пастаноўкай у адноўленым пасля вызвалення Мінска будынку тэатра оперы і балета. Яна адбылася ў першыя дні 1945 года, 6 студзеня. З першых дзень вызвалення Мінска паэт актыўна прымае ўдзел у аднаўленні горада. У нашай экспазіцыі прадстаўлена асабістая кніжка удзельніка аднаўлення горада Мінска. Кожны працадольны чалавек атрымліваў такую кніжку, у якой была прапісана норма працы на вуліцах разбуранага горада 15 гадзін у месяц. Такую ж самую кніжку атрымаў і Петрусь Броўка. Копія гэтай кнігі у нас на экспазіцыі. Акрамя гэтай справы, паэт займаўся часопісам «Полымя», рэдактарам якога ён з'яўляўся з 1940 года. Але з-за вайны ён быў вымушаны спыніць дзейнасць. У 1945 годзе часопіс змог вярнуцца да літаратурнай дзейнасці ў будынку на плошчы Волі, а Петрусь Броўка да пасады яго адказнага сакратара. Броўка актыўна ўліваецца ў вір аднаўлення. Ён удзельнічае і ў гаспадарчым, і ў культурным жыцці краіны, сябруе з моладдзю і сустракаецца з людзьмі старэйшага ўзросту. Глыбока ўнікае ў жыццёвыя праблемы, дапамагае іх рашыць. Спакой яшчэ не вярнуўся ў сірацелай сем'і, а Броўка ўжо загаварыў аб тым, з чым сустрэнуцца ад героя на вызваленай зямлі. З чаго пачнуць яны адбудову жыцця, якія думы і пачуцці будуць выказаны. Гэтай тэме прысвечана паэма «Ясны кут», а таксама паэма «Паланянка». У 1946 годзе з'яўляецца яшчэ адна паэма «Хлеб», якая была надрукавана ў часопісе «Літаратура і мастацтва». Яна распавядае пра надзённасць пасляваеннага жыцця, пра мірныя заняткі чалавека, які вярнуўся жывым пасля вайны ў сваю родную вёску. Ён дбае пра хлеб і пра каханне, самае неабходнае, калі навокал усё разбурана і патрабуе абнаўлення. У гэтым жа годзе выйшаў у друк зборнік вершаў у роднай хаце. Самой назвай падкрэслівалася асноўная тэма зборніка – вяртанне пераможцаў на родную беларускую зямлю да мірна-стваральнай працы. Гэту ж тэму Петрусь Броўка сцвярджае і ў артыкулах для газеты «Праўда», у рэдакцыі якой ён таксама працуе. Варта згадаць вершы паэта, якія з'явіліся ў 1946 годзе. Гэта «Думы пра Москву», «Развітальнае слова», «Помнік», «Небора нам стрэхі сарвала» і некаторыя іншыя. Каб пераканацца, што Петрусь Броўка, вярнуўшыся да мірных спраў, пільна ўзіраецца ў рэчаіснасць, грунтоўна ўзважвае веліч здабытай перамогі. Мы працуем уважліва, дбала, каб народ наш узнімаўся і рос, каб не ведаў галечы і слёз, каб у золаце поле шаптала, каб увысь узляталі кварталы, каб шумелі бары да нябёс.
За паэму «Хлеб» і вершы «Думы пра Маскву» брат і сястра «Народная дзякуй, каб не стаць» спатканні ў 1947 годзе паэту была прысуджана дзяржаўная прэмія СССР другой ступені. Дыплом вы бачыце ў гэтай частцы экспазіцыі. У 1947 годзе Петрусь Броўка быў абраны дэпутатам Верховнага Савета Рэспублікі, а ў 1948 годзе абраны галоўным сакратаром Саюза пісьменнікаў Беларусі. Паэт прымае актыўны ўдзел у грамадскім жыцці, у дэкады беларускай літаратуры ў розных краінах, прымае ўдзел у міжнародных форумах. У 1950-х годах выходзяць з друку зборнікі вершаў Петруся Броўкі «Дарога жыцця», выбраныя творы на беларускай мове, таксама перакладзены на рускую і іншыя мовы СССР. Выдаюць яго творы і ў замежных краінах. У вершах паэта гэтага перыяду праявілася здольнасць аўтара раскрыць нацыянальны характар беларусаў праз спрадвечныя іх заняткі, праз іх шчырыя сяброўскія ўзаемасувязі з людзьмі іншых нацыянальнасцей. У 1951 годзе за зборнік вершаў «Дарога жыцця» Петрусю Броўку была прысуджана дзяржаўная прэмія СССР другой ступені. Пачуццё абавязку творчага, службовага, грамадскага кіравала паэтам заўсёды. Памагчы таварышу, вырушыць чалавека ў бядзе, заступіцца за несправядліва пакрыўджаных. Такія клопаты для яго былі натуральным памкненнем душы. Многія яго сучаснікі адзначаюць, што Петрусь Броўка уважлівасці да людзей і жыццялюбства вучыўся ў Якуба Коласа. У нашым музеі захоўваецца дакумент прашэння для намесніка старшыні святаміністраў БССР аб добраўпарадкаванні магіл пісьменнікаў на ваенных могілках. Ён пацвярджае, што ўвага да людзей выяўлялася ў Броўкі ва ўсіх справах. У 1951 годзе адбываецца значная падзея, без якой не існавала б літаратурнага музея Петруся Броўкі і не было б нашай экскурсіі. Сям'я Броўкаў атрымлівае кватэру ў так званым другім доме саветаў, доме нумер 30 па вуліцы Карла Маркса. Гэта надае новыя сілы для творчага плёну, выходзяць зборнікі цвёрдымі крокамі, сонечнымі днямі, а таксама паэт становіцца адным з перакладчыкаў на беларускую мову Кабзара, зборніка паэтычных твораў Тараса Шаўчэнкі, славутага паэта, які стаў адным з заснавальнікаў украінскай нацыянальнай літаратуры. Кабзар – гэта украінскі народны спявак, прадстаўнік эпічнага жанру, які акампануе сабе на адной з трох прылад – кабзе, бандуры або колавай ліры. Упершыню Кабзар быў выдадзены ў 1840 годзе ў Петербургу. Пасля выдання гэтага зборніка Кабзаром сталі называць самога Шаўчэнку. Нават сам аўтар стаў падпісвацца «Кабзар Дармаграй». Зборнік «Кабзар» упершыню выйшаў на беларускай мове ў 1941 годзе у перакладзе шэрагу беларускіх паэтаў Янкі Купалы, Якуба Коласа, Кандрата Крапівы, Змітрака Бядулі, Міхася Клімковіча, Пятра Глебкі, Аркадзія Кулешова і Петруся Броўкі. Выданне было прымыкавана да юбілею Шаўчэнкі і яго арганізацыйна ўзначаліў Купалы, які разам з Якубам Коласам быў і рэдактарам выдання. Мы імкнуліся даць пераклад блізкі да арыгіналу, захаваўшы ўсе асаблівасці паэтычных прыёмаў, паэтычную прастату і яснасць, музыку і напеўнасць шаўчэнкаўскай паэзіі, зазначаў Якуб Колас. У 1952 годзе Кабзар быў перавыдадзены, і менавіта выданне гэтага году знаходзіцца ў нашай экспазіцыі. Выхад Кабзара Тараса Шаўчэнкі на беларускай мове з'явіўся важнай падзеяй у беларуска-украінскім культурным яднанні. 50-годдзе паэт сустракае, будучы ўжо дэпутат Верховнага Савета СССР. 25 чэрвеня 1955 года у драматычным тэатры БССР імя Максіма Горкага адбыўся ўрачысты вечар, прысвечаны юбілею паэта. У гэтай часткі экспазіцыі шэраг цікавых фотаздымкаў з таго мерапрыемства, а таксама прывітальны адрас юбіляру. Як пацвярджаюць подпісы факсіміле, адрасаваны Петрусю Броўку, яго віталі з юбілеем усе беларускія пісьменнікі. Першы подпіс належыць Якубу Коласу. Унізе некалькі цікавых экспанатаў, якія падаравалі паэту на юбілей. Гэта радыёпрыёмнік, настольная лямпа, гадзіннік і зубр. Металічны зубр на драўлянай падстаўцы падараваў паэту калектыў мінскага аўтамабільнага завода. Удзел Петруся Броўкі ў грамадска-культурных зносінах паміж Беларуссю і краінамі замежжа 1950-х гадоў становіцца больш актыўным. Паэт удзельнічае ў дэкадах іншых літаратур у Беларусі,
і ў днях беларускай літаратуры ў Літве, Латвіі, Малдавіі, наведаў Чэхаславакію, Румынію, Венгрыю ў рамках месячнікаў, якія праводзіліся СССР для развіцця міжкультурных сувязей. Падчас мерапрыемства адкрываліся выставы, арганізоўваліся культурныя вечары, праходзілі лекцыі. Радавалі сустрэчы з творцамі іншых нацыянальных літаратур – Міколай Бажаном, Максімам Рыйскім, Александрам Пракоф'евым, Антанасам Венцлавай. З гэтых вандровак захаваліся шматлікія фотаздымкі. У 1953 годзе Петрусь Броўка быў абраны членам-карэспандэнтам Акадэміі навук БССР за свае грунтоўныя літаратуразнаўчыя артыкулы, шмат з якіх былі напісаны падчас падарожжаў. Радавала паэта і тое, што паступова адбудоўвалася сталіца, жыццё людзей паляпшалася і ў горадзе, і ў вёсцы. Аб гэтым ён вобразна казаў у сваіх творах, у вершах, паэмах «Добры друг», «Чырвоны гарадок», «Сябры», «Лясы надзінскія» і ў рамане «Калі зліваюцца рэкі». Вялікую папулярнасць таксама мела опера «Міхась Падгорны». Яна зноў ішла на сцэне тэатра оперы і балета ў 1957 годзе. Першаму і адзінаму ў сваёй творчасці раману Петрусь Броўка прысвяціў 4 гады працы з 1952 па 1956 гады. Гэта звычайны для тых часоў твор на тэматыку цыброўства народаў, пра пабудову гідраэлектрастанцыі на возеры Дрысвяты, у якой бралі ўдзел беларусы, латышы і літоўцы. Сама гідраэлектрастанцыя была здадзена ў эксплуатацыю ў 1953 годзе, і Броўка нават жыў некаторы час на месцы яе будовы. У рамане выкарыстаны аб'ёмны пласт этнаграфічных дадзеных. Броўка, як піша Петро Васючэнка, вывучаў нацыянальныя асаблівасці прыбалтыйскіх народаў, як яны прымаюць гасцей, як ладзяць вяселлі, спяваюць песні, адзначаюць святы. Не абышоўся паэт і без лірычных апісанняў роднай прыроды, захапленне якой прысутнічае ва ўсёй ягонай творчасці. У 1959 годзе раман «Калі зліваюцца рэкі» быў азначаны літаратурнай прэміяй імя Якуба Коласа. У тым жа годзе з друку выходзіць зборнік вершаў Петруся Броўкі «Пахне чабор», дзе паэт паказаў сябе тонкім лірыкам, глыбока ведаючым чалавечую душу. Тая вечная думка, што валадарыць светам кахання, якое вышэйшае за ўсе пачуцці на свеце, выяўляецца праз пачуцці лірычнага героя верша «Пахне чабор», закаханага, чыстага, узнёслага, як і самапачуццё. Проста мілагучнае слова Броўкі спрыяла таму, што «Пахне чабор» быў паказаны на музыку і спяваўся гуртом песняры. Дарэчы, большая сеть твораў паэта было паказана на музыку і не страціла сваёй актуальнасці і ў наш час. Мы з вами вяртаемся ў асноўную залу, каб даведацца пра трагічны лёс маці паэта, Аліны Сцяпанаўны. Падчас Вялікай Адчыннай вайны Петрусь Броўка атрымліваў ліст ад сваіх братоў Александра і Сцяпана, ад жонкі Аліны Міхайлаўны, атрымаў паведамленне аб смерці брата Канстанціна. Але ніхто з іх на працягу вайны нічога не ведаў пра маці Броўкі. Аліна Сцяпановна заставалася ў Пуцілкавічах і доўгі час мела сувязь з партызанамі. У 1943 годзе нямецкія салдаты прарвалі ліпецкую акруговую зону і спалілі вёску Пуцілкавіча. Жыхары, у тым ліку Елена Сцяпановна, былі арыштаваны, звезены ў фашысцкі лагер Асвенцым, Польшча. Кожны дзень пачынаўся з таго, што людзей выводзілі на вуліцу, выстрэльвалі шарэнгі, і кожны 10 з гэтай шарэнгі павінен быў загінуць. У адзін з такіх дзён Алена Сцяпановна стала 9-й, а маладая дзяўчына Ніна Волах 10-й. Алена Сцяпановна Броўка незаметкі стала на яе месца. Яна вырашыла падараваць жыццю чалавеку, а сама загінула. Праз некалькі дзён лагер вызвалі савецкія войны, і Ніна Волах засталася ў жывых. Тут экспануюцца газетныя публікацыі сустрэчы журналістаў з Нінай Волах, дзе яна, ужо жанчына, у сталым узросце, асабіста распавяла гэтую гісторыю. Таксама тут экспануюцца фотаздымкі бацькоўскай хаты Петруся Броўкі ў Пуцілкавічах, якая была спалена ў той дзень, калі схапілі Аліну Сцяпановну і на месцы якой была ўстаноўлена стэла ў яе гонар. А таксама фотаздымкі Петруся Броўкі з Уладзімірам Лабанком, камандуючым партызанскім злучэннем польска-ліпецкай партызанскай зоны падчас вайны, які асабіста ведаў Алену Сцяпановну Броўку. У 1947 годзе Петрусь Броўка разам з Александром Твардоўскім, Ілёй Арэнбургам, Паўлам Тычынай пабываў у Асвенцыме і прывез адтуль жменю зямлі, якую павахаваў у сваёй роднай вёсцы каля стэл. Паэт пабачыў там тое, што скланула сэрца і адбілася памяці на ўсё астатняе жыццё. Толькі ў 1960 годзе ён здолеў падзяліцца сваім уласным болем. Броўка стварыў літаратурны помнік вялікай людской трагедыі, паэму «Голас сэрца», якую прысвяціў сваёй маці. Думаў я, пройдуць зімы і вёсны,
Сціхне ў грудзях маіх боль невыносны. Сэрца забудзе часіну цяжкую. Боль не сціхае, маўчаць не магу я. Твор пранізвае журботны матыў сумнення бяды і неўмернага гора. Паэту цяжка было паверыць у гібель маці. Убачанае ў Асвенцыме здавалася жахлівым сном. Досыць мне ростані, родная, досыць, што ты загінула, можа, здалося. Сенцы адчыніш, паклічаш у хату. Можа, і не быў я ў тым месцы праклятым. Паэт гаворыць маці як жывой, ускрашае яе вобліку памяці. Паэма «Голас сэрца» складаецца з некалькіх частак. Кожная з іх выступае заклікам абароны свету і будучыню ад паўтарэння падобнай бяды. Броўка знітоўвае свой уласны боль з трывогай за лёс і жыццё чалавецтва. Усім сэрцам жадае, каб болей пакутаў людзі не зналі. Значны ўплыў на паэта аказала яго вандроўка ў Нью-Йорк у 1959 годзе, дзе Броўка ў якасці дэлегата ад БССР выступаў на паседжаннях 14-й сесіі Генеральнай асамблеі ААН. У Нью-Йорку ён прабыў 3 месяцы, і тут у Амерыцы былі напісаны вершы, якія складалі кнігу «Далёка ад дому», што выйшла з друку ў 1960 годзе. Знаходзячыся за мяжой, паэт вельмі сумаваў па сваёй радзіне. «Калі на ўсход я ранкам гляну, і смутак сэрца ахіне. Я рад, што ідзе з-за акіяну насустрач сонца да мяне». Паэзія Петруся Броўкі 60-х гадоў, як ён сам зазначыў, пісалася заўсёды з сэрцам чыстым, каб, як дзіцячая сляза, быць шчырай і празрыстай, і, падобную да салаўя, заўсёды быць пявучай. Лірыка Петруся Броўкі з 60-х гадоў стала удумліва разважлівай. Голас паэта набываў цеплыню гучання, песенную элегічнасць. Выявіць самыя інтымныя пачуцці яму дапамагала прырода, заўсёды такая яму родная і мілая. Паэта цікавіць такія пытанні, як чалавек і прырода і іх узаемаадносіны, сэнс чалавечага існавання. Бывае, што хтосьці пакіне свой дом і дзесьці навек асядае. А я, дзе б не быў, у старое гняздо, як бусел заўжды прылятаю. Хіба я на свеце знайду пекнату, як тут, на маёй Беларусі? Бывае, як бусел, і зноў паляту, але неўзабаве вярнуся. У 1961 годзе выходзіць зборнік вершаў і паэм «Адні ідут». Асноўная тэма зборніка – барацьба за мір і праўду на зямлі. За кнігу вершаў Петрусь Броўка атрымаў Ленінскую прэмію 1962 года. У гэтым жа годзе, 20 красавіка 1962 адбываецца бадай самая значная падзея. Петрусю Броўку прысуджаюць званне народнага паэта Беларусі за заслугі ў развіцці літаратуры і актыўную грамадска-палітычную дзейнасць. Званні народнага паэта і народнага пісьменніка былі ўведзены указам Прэзідыума Верховнага Савета БССР ад 27 сакавіка 1956 года. Петрусь Броўка стаў трэцім у нашай краіне пасля Нікупала і Куба Коласа, хто атрымаў ганаровае званне народнага паэта. Апошнія 2 дзесяцігоддзі ў творчасці Петруся Броўкі сталі новым этапам яго жыццяпісу. Ён, як бачна на фотаздымках, сустракаўся з творцамі іншых нацыянальных літаратур і грамадскімі дзеячамі, пабываў у розных кутках Еўропы і Азіі. Адзін за другім выходзілі зборнікі паэзіі «Высокія хвалі», «Між чырвоных рабін» і «Удзень і ўночы». У гэтай вітрыне знаходзяцца экземпляры шматомных збораў твораў, якія з'яўляюцца пэўным падагульненнем творчасці Петруся Броўкі. А таксама маленькая кніжка паэзіі «Ты, моя пчолка», якую ён прысвяціў сваёй пчолцы, жонке Алені Михайловне. Дадзены экземпляр выпушчаны ў 1976 годзе, а самая першая такая кніжка выйшла ў 1972 годзе. Зборнік «Ты, моя пчолка» і зараз можна сустрэць у букіністычных аддзелах кнігарняў. Апошняя старонка жыцця Петруся Броўкі была звязана з арганізацыяй беларускай энцыклапедыі, самай першай. Немногія краіны свету маглі ганарыцца такім выданнем на той час. Кандыдат гістарычных навук, драматург Алесь Петрашкевіч узгадвае: падчас паседжання ў ААН ад аднаго з прамоўцаў Петрусь Броўка пачуў, што ў кожнай незалежнай цывілізаванай краіне варта мець свой сцяг, герб і сваю нацыянальную энцыклапедыю. І ён сказаў: мы будзем рабіць нацыянальную беларускую энцыклапедыю. Ён сабраў Скрыгана, Казеку, мяне, і яго ударная фраза была такая: хлопцы, будзем рабіць энцыклапедыю праўдзівую. У перыяд з 1969 года па 1975 гады пад рэдакцыяй Петруся Броўкі было выдадзена 12 тамоў.
За працу над беларускай энцыклапедыяй пісьменніку і калектыву аўтараў была прысвоена дзяржаўная прэмія Беларусі. Зараз выдавецтва беларускай энцыклапедыі носіць імя Петруся Броўкі. У 1972 годзе за заслугі ў развіцці літаратуры і плённую грамадскую і навукова-асветніцкую дзейнасць Петрусю Броўку было прысвоена званне Герой сацыялістычнай працы. Аднак самае галоўнае для паэта ўзнагароды былі словы важных для яго людзей, сям'і, сяброў, калег. Так, напрыклад, шчыра і цёпла аб ім адгукаецца Рыгор Барадулін. Броўка быў афіцыйным савецкім паэтам, але пры ўсім пры гэтым ён быў дужа беларусам і дужа стараўся зрабіць усё, што магчыма было ў тых умовах для беларускай справы. Яму пры жыцці трэба помнік было ставіць за энцыклапедыю. Так што пра яго не гаварылі, ён быў у першую чаргу беларусам. У 1975 годзе урачыста было адзначана 70-годдзе Петруся Броўкі. Аб творчасці юбіляра гаварылі ўсе пісьменнікі Масквы, Украіны, Таджыкістана, Латвіі і іншых гарадоў і краін СССР. У гэтай вітрыне змешчаны падарункі юбіляру, музычныя інструменты, камус і цымбалы, тросць і іншыя ганаровыя рэчы. Камус – кыргызскі народны шчыпковы інструмент. Пры гульні камус трымае звычайна пад вуглом 25-30 градусаў, як гітару. Прафесійныя выканаўцы, дэманструючы майстэрства, гуляюць на інструменце, жанглюючы ім і нават могуць перавярнуць галоўкай уніз. Першае апісанне гэтага кыргызскага інструмента можна знайсці ў працах Сыма Цяня 201 года да нашай эры. Камус да гэтага часу шырока распаўсюджаны ў прафесійным мастацтве кіргізаў. Прафесійныя камузісты называюцца камушчы і ў народным побыце. Творчасць Петруся Броўкі ў апошнім дзесяцігоддзі яго жыцця вызначалася як споведь народнага паэта перад самім сабой і чытачамі. Ён адмаўляе песімізм і дэкларуе аптымістычную ідэю веры ў светлы розум чалавецтва. Пошук праўды веку, вера ў перамогу дабра і гармоніі на зямлі былі заўсёды вызначальным у творчасці паэта, навукова-асветніцкай грамадскай дзейнасці. Ні адно пакаленне людзей будзе пазнаваць Беларусь і беларусаў, чытаючы творы Петруся Броўкі і слухаючы песні на яго словы. Паэт пакінуў людзям, можа, самы мудры запавет. Вось каб адно, каб толькі людзі паміж сабой бліжэй былі. Гэта была эпоха, калі ад народа замоўчвалася злачыннасць улады, калі чалавека спрабавалі ператварыць у паслухмяны вінцік дзяржавы. Але разам з тым бурныя часы прыносілі станоўчыя змены, адкрывалі шляхі ў свет інтэлекту, мастацтва беларускаму народу. А вясковага хлопца да тварца, які заваяваў усенароднае прызнанне. Такі шлях Петруся Броўкі, народнага паэта Беларусі, акадэміка Акадэміі навук, аўтара аповесцей і нарысаў, оперных лібрэта і літаратуразнаўчых артыкулаў. Я ведаю, час прыйдзе гэткі, усё прачнецца пры вясне, як матылі, успыхнуць кветкі, і нехта ўспомніць пра мяне. Аднойчы ў дзень, а можа, у ранку, сыдуцца хмары чарадой. Між чорных хмар блісне маланка, і нехта ўспомніць воблік мой.